Конная фіеста — гэта не проста спаборніцтвы на конях, гэта сапраўдны фестываль, які па праву лічыцца сямейным. У праграме пачастункі, гульні для дзяцей, конкурсы для дарослых і, канешне, самі спаборніцтвы. Сёлетняя конная фіеста ўжо трэцяя па ліку. Пригласили всех любителей лошадей или просто любителей активного отдыха для того, чтобы они пришли, побыли на свежем воздухе, оторвались от телевизора, оторвались от дивана и поучаствовали здесь в различных активных зонах, в активных каких-то соревнованиях, конкурсах, мероприятиях. Кроме армрестлинга и армлифтинга, которые представил наш гость Браченя Виктор, неоднократный чемпион мира, мы здесь предлагаем и стрельба из лазерного оружия, и дартс, и аэрохоккей, и настольные игры, включая логические игры настольные. Здесь художники малые и большие. Арганізатары сумясцілі першынство рэспублікі па конным спорце сярод юніораў па пераадоленні перашкод і адкрытыя рэспубліканскія спаборніцтвы па пераадоленні перашкод, прымеркаваныя да тысячагоддзя Брэста. Самый ответственный день – это командный старт, командное соревнование, которое заключались два гита, то есть всадникам нужно было преодолеть два раза один и тот же маршрут. И по результатам этих двух гитов были определены победители. Ну и мы достойно проявили себя и одержали победу. Этим можно гордиться. Гэтае спаборніцтва — этап падрыхтоўкі скакуноў да рэспубліканскага чэмпіянату. Увогуле сезон скачак не скончаны. Наперадзе ў спартсменаў міжнародныя старты, да якіх яны актыўна рыхтуюцца. Тацяна Ігнатавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».